Матэрыяльную памяць пра старое еўрапейскае берасце нішчылі і расійская імперская ўлада, збудаваўшы фартэцыю, і савецкая ўлада, пазаліваўшы ўсё ідэалагічным цэментам. Мусім вярнуць хаця б тапанімічную памяць, сапраўднае імя гораду. Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Няцяжка здагадацца пра значэнне назваў полацак, бо на рацэ палаце, масты, гарадок, каралёў стан. Але сярод цяперашніх афіцыйных назваў гарадоў вылучаюцца Гродна, Круляўшчызна, Навагрудак, Драгічын, Брэст. І гучаць не па-беларуску і не маюць празрыстага значэння, але мы лёгка іх расшыфруем, калі падбярэм адпаведныя карані, звыклыя для беларускага вуха. Горад, горадня, кароль, каралёўшчына, новы горад, Наваградак, дарога, Дарагічын, Бераст, Берасце. Падобныя польскія карані на адзін склад карацейшыя. Варона, Врона, дарога, дрога, горад, груд. А значыць, тапонімы Навагрудак, Гродна ці Драгічын – вынік спольшчвання. Калі ў канцы 18 стагоддзя Беларусь была захопленая расійскай імперыяй, акупанты не надта разбіраліся ў этнамоўных нюансах далучаных тэрыторыяў. Яны лічылі сваіх супраціўнікаў палякамі і карысталіся польскамоўнымі мапамі. Адсюль у расійскай мове крулевшчызна і падобнае. Але адкуль узяўся Брест, калі па-польску Бжэсць? Няўжо сапраўды прышлыя з іхнай тагачаснай модай на ўсё французскае змянілі назву захопленага гораду на ўзор французскага, дакладней брэтонскага Брэста. Старабеларуская назва гораду над Бугам – Берасце, Берасць. Баркулабаўскі летапіс пра пераход на сучасны грыгарыянскі каляндар кажа: Таго ж року 96-го за мітрапаліта Рагозу, за Жыгімонта III, за канцлера Льва Сапегу у Берасцю праўдзіве на саборы уладыка Луцкі, уладыка Валадзімірскі, уладыка Полацкі, іных мала не ўсі прыступілі і падпісаліся да новага календару. Таксама і ў гаворках Берасце, Берасць, ад дрэва Бераст, малы вяз, Берасце, Бераставы гай. Ёсць і легенда пра заблуканага набожнага купца, які ў балацявіне таго Берасця заграз. Зрэшты, магчыма, што чалавек насіў дахрысціянскае імя Бераст, а Берасць – гэта ягоны горад. Дрэва Бераст па-польску Бжост, адкуль паходзіць Бжэсць. Так палякі завуць і свой Бжэсць, куявскі, на Куявах. Папраўдзе, форма Брэст бывала ў пісьменстве Рэчы Паспалітай, але толькі ў тэкстах на лацінскай мове. Вітаўт, князь Берасцейскі, дукс Бжэстэнсіс. Гэта ў 1388, а за год да таго Брэстэнсіс. Апошняя форма – спроба лацінізаваць назву, прыбраўшы характэрныя польскія гукі. Расійскі князь Алексей Трубецкой, апісваючы захопніцкія паходы маскоўцаў на Беларусь падчас крывавага патопу 17 стагоддзя, ужывае напалову фонетычна польскую форму «Бресть». В нынешнем государь-году отшед от Брести в 25 верстах. В деревне Верховичах стали, и Павел Сопега учал готовиться с польскими людьми против твоих государевых ратных людей на бой. У дакументах Кацярыны II, якія датычаць свежазахопленага северо-западнага края, пануе топонімічны разнабой. Вось указ 1795 году. Присоединив на вечные времена к империи нашей области Великого княжества Литовского в нижеозначенной черте лежащие, а именно начиная от пределов Волынской губернии вниз по течению реки Буга до Бржеста Литовского. Ашчасліўленым беларусам Кацярына прапаноўвала заслугоўваць працяг манаршай зычлівасці праз 14 год пасля расійскага захопу Таўрыі, Крыму. У дакуменце аб анексіі беларускія тапонімы ўжываюцца ў абліччы блізкім да польскага – Немен, Бржест. А што Сувораў, ды іншыя расійскія генералы-заваёўнікі, дакладна франкафонныя. Генерал Рапнін піша Кацярыне: Обращение войск к наступательным действиям много прибавит вам средств к скорейшему и окончательному истреблению бунта. Прибытие же господина графа Суворова-Рымникского с корпусом к Бржесту Литовскому тот край обеспечит.
А на двумоўнай расейска-французскай мапе штабу Суворова па-расейску Брест, але лацінкай Бжэшч, як і ў іншых французскіх тэкстах. Толькі з часоў Александра II ў расейскай імперыі пачынае пераважаць форма Брест, брэсцкі. Яна ўзнікла ў выніку асваення расейцамі польскай формы Бжэшч. Магчыма, не без уплыву старой лацінскай, якая зноў жа з польскай. Назва Брест у беларускай мове застаецца ізаляванай. Цікава, што і ў расейскай яна ўспрымалася нагэтулькі чужаземнаю, што яе вымаўлялі праз цвёрдае «р». Спявае Леонид Утёсаў, правда, одессит. От Москвы до Бреста нет такого места, где бы не скитались мы пыри. С лейкой и с блокнотом, а то и с пулеметом, сквозь огонь и стужу мы прошли. У расейскай назва жыхара Бреста брещанін, але па-беларуску немагчыма ўтварыць брашчанін, бо штучна і сугучнае з брэша. Прыдумалі грувасткае брастаўчанін, не параўнаць з гістарычным берасцянінам ці сучасным берасцейцам. Аддайма Брест кельтам, брэтонцам і лепш павучэмася ад іх уменню бараніць сваю мову, а сабе пакіньма берасце. З вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.